я з сённяшняга дня пачынаю барацьбу са страхамі. Ва ўсіх жа ёсць нешта, чаго яны баяцца. Вось адна моя сяброўка, напрыклад, боится павукоў. Вішчыць так, што ў суседнім доме чуваць. Уяўляеце? Дык я збіраюся ёй павучка цацачнага падкінуць. Вялікага, кудлатага. На што? Ну як жа? Каб прывыкла да яго і трэніравала смеласць. Здорово придумала, так? А Лесик у нас боится... А чего он боится? Вспомнила! Цемры! Хотя чему? Зусім не зразумела. О, здаецца, якраз ён ідзе. Зараз арганізую яму прышчэпку ад страха. Кася, Кася! Кася, ты тут? О, добрага ранку, дзяўчынкі і хлопчыкі. Вы не бачылі Касю? Ой! Чаму цёмна стала? Я, вядома, хлопчык і не павінен баяцца, але ўсё ж баюся. Ой, там у куце нехта хаваецца. Уключыце святло! Хто-небудзь мяне чуе? Лесик, я тут. Нічога не бойся, усё ў парадку. О, Ілля, якое шчасце, што ты прыйшоў. Добрай раніцы ўсім. У куце дакладна нікога няма? Нікога, ты ж сам бачыш. Сапраўды нікога. О, у пакойчыку раптам стала так цёмна, я так напалохаўся. Гэта мы заўважылі, таму я адразу і ўключыў святло. Дзякую табе. Але хто яго выключыў і на што? Не ведаю. А ў мяне ёсць адна думка, трэба праверыць. Што? Ты там шукай, а я тут. Каго? Калі знойдзем, даведаешся, а вы, сябры, пакуль мульцік паглядзіць. Сябры, памятайце, у нашым пакойчыку раптам святло згасла, і я вельмі напалохаўся. Вось мы з Іллёй шукаем, хто б гэта мог зрабіць, пакуль не зразумела. Ага, знайшоў. Ай, вуха! Ой, хто гэта? Страхоцце нейкае. А так, пазнаеш? Кася? Кася! Дык гэта былі твае жарты? Ну, мае! Дык што цяпер? За вушы цягаць? А навошта ты тады Лесіка напужала і маску надзела? Бо роля у мяне сёння такая – палохаць! А тое, што гэта непрыемна тваім сябрам, цябе не турбуе? Вы не разумееце! Я хацела вам дапамагчы! Як гэта? Вы што, не ведаеце? Каб перамагчы страхі, трэба ад іх не ўцякаць, а наадварот, патроху да іх прывыкаць. А, ты хацела адвучыць Лесіка баяцца цемры? Так, усё для вас, а вы за вуха. Але ў такой справе, Кася, галоўнае патроху, а не так, як ты. Знянацку можна яшчэ горш зрабіць і на ўсё жыццё напалохаць. Я ж не вінаватая, што атрымалася не так, як я планавала. Ах, не вінаватая? Тады мы і табе такое выпрабаванне устроім. Ілля, я ведаю, што Кася вельмі вышыні баіцца. Давай яе на верхнюю палічку закінем. Не трэба! Чаму? Мы ж для цябе гэта зробім, каб ты пазбавілася свайго страху. Я не хочу на палічку! Прапусці, Лесік! Так, не. Ты нам потым дзякуй скажаш. Ілля, абкружай баязлюку, каб не збегла. Не, Лесік, мы гэтага рабіць не будзем. Чаму? Таму што так нельга. Але ж яна мяне пужала. Думаю, Кася ўжо сама зразумела, што так рабіць нельга. Зразумела. І што такія сродкі не падыходзяць. Так, я болей не буду. Прабач мне, Лесік, калі ласка. Ну што, прабачаеш? Ну, не ведаю. Лесік. Лесік. Ды прабачаю, вядома. Мы ж сябры. Дякую вам. Вось і добра. Усе ўсё зразумелі, таму прапаную перавесці дух і паглядзець мульцік. Цікавы? Вядома. Тады глядзім хутчэй. Глядзім. Можа, ўсё ж на палічку? А то лепей відаць. Не, дякую, не.
А дзе Ілля? Хутка будзе. Ён контурную карту пакласці забыў. Сёння ў яго геаграфія, а мульцік даглядзім крыху пазней, пасля падвядзення вынікаў заданняў. А, гэта таксама цікава. Вельмі люблю вашы малюначкі, сябры. І я. А яшчэ лісты, дзе вы пра сябе расказваеце. Ага, так мы нібы з вамі знаёмімся. На гэты раз вам трэба было адгадаць загадку. Па саванах я хаджу, з вышыні на ўсіх гляджу. Толькі я з'яўляюся, тыгры разбягаюцца, моцным голасам трублю і ваду я носам п'ю. Вы цудоўна справіліся. Ага. Вядома, гэта слон. І зараз мы назовем імёны пераможцаў. Самыя першыя нашы фіналісткі – сястрычкі Сафія і Тэона Бельскія з горада Магілёва. Вось малюнак Сафіі. Ёй 8 гадоў, і вучыцца яна ў 3 Б-класе, школа нумар 8 горада Магілёва. Які прыгожы слонік, блакітненькі і ў хобаце кветачка. А на пальме там што расце? Ну, вядома, кокосы. Ты што, Лесік, зусім у кокосах не разбіраешся? Ды разбіраюся я, проста удакладніў. Малайчына, Сафія. А вось малюначак Тэоны. Ёй 6 гадоў, і яна ходзіць у дзіцячы садок нумар 107. Адразу відаць, што яна вельмі старалася не адставаць ад старэйшай сястрычкі. І ў цябе, Тэона, таксама ўсё цудоўна атрымалася. І слонік, і кветачка, і кокосы на пальме. Вы абедзве пераможцы. Віншуем. Наступная наша фіналістка – Горбач Сафія з горада Бабруйска Магілёўскай вобласці. Ёй 6 гадкоў. Ух ты! Які выдатны слонік у цябе, Сафія. Бачыце, ён прымае душ, пускаючы фонтанчык хобатам. Таму што яму спякотна. Ага. Вунь, якое гарачае афрыканскае сонейка свеціць. Нам вельмі спадабаўся твой малюнак. Малайчына, Сафія. Ты таксама па праве пераможца нашага конкурса. Наступны прызёр – наша даўняя сяброўка Ніна Іванова з горада Смаргонь. Вось яе малюнак. О, неверагодна! Слон намаляваны ў такой незвычайнай тэхніцы. Так. Ага, здаецца, малюнак нерухомы, але пры гэтым адразу відаць, слонік ідзе да кветачкі. Выдатна, Ніночка, Ага. малайчына. Лісты за яе пакуль піша мама, бо Ніні яшчэ толькі 6 гадкоў. І хоць яна ўжо вучыцца ў 1 А-класе, пакуль добра пісаць не ўмее. Мы будзем чакаць, Ніночка, пакуль ты навучышся. Любімыя школьныя заняткі Ніны – пісьмо, матэматыка, беларуская мова, чытанне і класная гадзіна. О, мусіць, ты вельмі кампанейская, калі любіш збірацца ўсім класам. Так, дзяўчынка знайшла ў школе многа сяброў. Гэта выдатна. Дарэчы, Ніна ж даслала адказ і на яшчэ адно наше заданне, так? Сапраўды. Сябры, мы вас прасілі намаляваць свае навагоднія касцюмы. І Ніна, аказваецца, была чараўніцай. Як жа здорава! Глядзіце, тут і партрэт самой Ніны, і ўсе дэталі яе касцюма. Прыгоженькая блузачка, спаднічка, накідачка з зорамі. І чаравічкі таксама з зорачкамі. А яшчэ каўпак, як ва ўсіх чараўнікоў. Ніна, ты была самая адметная на ранішніку. Мы упэўненыя. Але пра нас жа ты не забывала, праўда? Не, кожны ранак з добраранкам. Як жа гэта прыемна. Добра мець такіх цудоўных сяброў. Дзякуй усім вам. Так, вялікі дзякуй. На жаль, мы сёння не паспеем расказаць пра ўсіх пераможцаў конкурса загадкі пра слана. Часу мала, Ага, а лістоў лістоў много. много. І мы вырашылі перанесці астатнюю частку пісьмаў на іншы раз, каб з кожным гледачом пазнаёміцца падрабязней. Глядзіце будучыя добраранкі, і вы ўбачыце ўсе свае малюнкі, сябры. Ну а зараз глядзім працяг мульціка. Глядзім і чакаем Іллю. Ага. Ой, Ілля, ты ўжо вярнуўся. А мы не заўважылі. Вядома, вы так захоплена мульцік глядзелі. Бо ён цікавы быў. Ну што, нічога не забыў? Усё да школы сабраў? Усё.
прибег з глядачамі развітацца. Ну так самы час, бо заняткаў зусім крыху засталося. Да пабачэння, дзяўчынкі і хлопчыкі. Бывайце, сябры. Мы з вами, як заўсёды, сустрэнемся зранку. У нашым добраранку!